Ваша эксцэлленцыя, мінула ўжо 5 гадоў, як вы вярнуліся да нас у Беларусь. Тады старэйшае пакаленне вітала вас як знаёмага для сябе пастара, а вось маладое яшчэ толькі знаёмілася. Цяпер, я думаю, не памылюся, калі скажу, што складана будзе знайсці католіка, які б вас не ведаў, бо вы пастараліся за гэты час пазнаёміцца са шматлікімі парафіямі, і гэта была не толькі ў межах архідыяцэзіі, вы пазнаёміліся з прадстаўнікамі розных сацыяльных груп, сталі рублівым айцом для новых пакліканняў і таксама для ўжо тых душпастараў, якія працуюць у нашай краіне. Усяго і не пералічыш. Але гэта ўсё вы для іншых. Але як вы перажылі гэтыя 5 гадоў для сябе? Ці змянілі яны вас? No najpierw może nie pro siebie, pro swoje służenie. Biskup poklekany służyć ludziom. Biskup, tak samo jak świętary, z ludzi postawiony dla ludzi. I u mnie są wszędzie jedno credo. Tam, gdzie mnie papa, to mój generał, скажем tak, a ja żołnierz, każe mnie służyć, ja tam służę. Ja służył w Białorusi, potem сказали w Rosji, służył w Rosji, znowu сказали w Białorusi. Kiedy za to skażą w Afryce, я навчуся мову, буде в Африці тою мовою, якою треба. Для того я розглядаю кожне моє призначення як просто служення Костьолу, служення тим людям. Ці змінення мене? Ну, напевно, постарів на 5 років, бо усі ми старіємо, від цього нічого, від цього ніхто не може втечі. Однак появився новий, так само, досвід праці у совсем меньшей ситуации, niż была в России, bo ja już tam привык, 16 лет jednak. Появился так само досвід odnosin z różnymi grupami i świeckich, i religijnych, tak samo громадских, яких тут значно больше в Костьоле, ніж було в Росії. Це так само вельми важно. Потім, напевно, Костьол у Білорусі займає вельми важне місце у житті білоруського громадства. І так само це повинно було мене самого змінити, бо я знайшовся в іншій зовсім ситуації, до якої привик до цього. Jak mnie udało się wykonać te zadania, niechaj судзіць Бог і людзі. Ну вось вас ведаюць усе як сапраўды актыўнага пастара і святара, які заўсёды ў тэме, ў курсе падзей. У чым сакрэт? No, wiecie, jeszcze drugi Watykański Sobor, do rzeczy 50-lecia, jakiego rozpoczęcia, jakiego my odznaczamy w tym chodzi, veľmi jasno сказал, что Костёл повинен читать знаки часу. Ну, а так само эти знаки часу повинен читать бискуп, який стоит напереди, на чоле местного костёла. Поэтому я стараюсь каждый день, когда только есть такая возможность, просто новины, что есть у свете. И у свете повинен быть присутний Христос, повинно быть присутне навчання Костьола. Ну і тому бачно, одна подія, друга, інша подія. Далі треба тепер яким чином на ці виклики часу, на ці знаки часу відказати. Відомо, я не можу відказувати з пункту гледження економічного, політичного, але з пункту гледження релігійного, з пункту гледження морального, бо це головне завдання Костьола. І таким чином, коли висвітляєш ці проблеми, треба на них відказувати і стараюся відказувати. Поспівають чи не поспівають, так само судите ви. То, що ви поспіваєте працювати, це відать. А ці поспіваєте ви відпочивати? Ну, в цьому році викраю 10 днів, але так само нелегко було. Różne wizytacje, różne spotkania, tak samo kłopot pro Kościół nie tylko w Mińsko-Mogilskiej archidiecezji, do niedawna jeszcze tak samo w Pińskiej diecezji, czy na w Białorusi, ale tak samo i różne spotkania na międzynarodowym poziomie, różne konferencje, bo nam trzeba przedstawiać swój Kościół, nam trzeba przedstawiać tak samo swoją Ukrainę, więc zajmuje to dużo czasu, ale do tego trzeba przygotować. Prosto tak nie pojedziesz na konferencję, bo доклад чи якую конференцію провести. Це все потребує часу, і його, справді, мало.
І ўсё ж такі, калі вяртацца да адпачынку, сярод працы вы знаходзіце час на спорт. Ну, калі мяне нехта кажа, ну, ведаеш, можа, вот поедзем, адпачнем, поедзем машинай, поглядзім там, одно месца, іншае месца. Я в машине время много сижу, и в техниках много сижу, в самолетах много сижу. Для меня найлепszy адпачынак – это некий спорт, некая просто фізічная праца нават. І таму я стараюся кожны дзень, калі толькі маю такую магчымасць займацца спортом. Распачынаю дзень ад малітвы, і потым ад такой добрай гімнастыкі 30-40 хвілін. Гэта ўжо рэгула. Ну, як я сяджу ў самалёце, не могу так зрабіць дома, зразумела. Але калі я знаходжуся дома, цэлы дзень працую, а потым пад вечар, калі таксама добрая пагода, іду, хожу, або найчасцей беру ровар і езджу роваром 30 кілометраў. Вось минулым тыдні 5 разоў так ездзіў, это значыць 150 кілометраў за тыдзень. Так выйшла, ну, не кожны тыдзень так выпадае. Напэўна, не заўсёды добрая пагода. Таксама прыйдзе зіма, калі роваром не паедзеш. Вот, пахадзіць можна, хожу. Аднак я маю такую невялікую спартыўную залу, дзе ёсць і ровар такі, вось. Таксама ёсць іншыя прылады, таксама ёсць бегавая дорожка. Я таксама там займаюся спортом. Для мяне гэта найлепшы адпачынак. Я тады найлепей сябе адчуваю, я тады могу так добра працаваць, і так добра набегаюся, і так добра паспартую, потам усё пройдзе. Вот тады я такі, ну, прыліў такі новых сілаў адчуваю. Так было заўсёды. Я так прывык, не ведаю, так было за школай. І калі я в інстытуце вучыўся, і в семінарі, калі вучыўся, я заўсёды гуляў футбол, хоккей, на лыжах, таксама на нартах. Ну, я не быў прафесіяналам, але такім аматарам, але для мне гэта падабалася і сёння падабаецца. Можна пазайздрасціць. Вы ўзгадалі свае шматлікія падарожжы, візіты ў розныя краіны. І вось кажуць, добра там, дзе нас няма. А як вы адчуваеце сябе на сваёй радзіме ў нашых рэаліях? Якія у вас нараджаюцца пачуцці, калі вы прыязджаеце ў іншую краіну альбо сустракаецеся з мясцовымі там душпастарамі і вернікамі? Ну, напэўна, ёсць много прыгожых краін у свеце, і мне давялося жыць і ў Беларусі, і потым у Расіі вучыцца, і ў Літве працаваць, і інжынерам, і святаром працаваць, ну, ў Беларусі, ў Расіі, ну, ў Беларусі. Ну, я добра ведаю былы Савецкі Саюз, але не толькі, многія краіны Европы і свету. Напэўна, кожная краіна мае нейкую сваю адметнасць і прыгажосць і так далей. Она лепей, ніж дома нема. Это я. Беларусь — это моя радзіма. Я тут радзіўся і школу тут закончыў. Працаваў много. Вельмі адкрытыя людзі, вельмі добрыя людзі. Нават людзі, которые не з'яўляюцца каталікамі. Я заўсёды знаходжу з імі супольную мову. І ну, мне найлепей тут падабаецца. Аднак я ўважаю таксама і іншых людзей. І всюды ёсць людзі, дзе яны нарадзіліся. Гэта паводле Божага плану, яны там жывуць, гэта іх радзіма. Для іх гэта самая вялікая прыгажосць. А для мяне Беларусь. Скажыце, а ці ведаюць касцёлы Беларусі за мяжой? Каб сказаць, што не ведаюць, гэта была б неправда, і вялікая неправда, ведаюць. Аднак павінны ведаць яшчэ больш. І гэта таксама адно з маіх заданняў як біскупа, як пастыра, але таксама, ну, можна так сказаць, я не працую в Міністэрстве замежных спраў, але амбасадар Беларусі таксама ў іншых краінах. І я стараюся гэта чыніць, каб данесці вестку аб Беларусі, аб каталіцкім касцёле, аб развіцці каталіцкага касцёла. І асабліва, што сёння вельмі важна ў нашым свеце аб развіцці добрых адносін з іншымі веравызнаннямі, асабліва з праваслаўнай царквой. Таму ахвотна прымаю удзел у розных канферэнцыях, сімпозіумах, сустрэчах. І мне здаецца, гэта прыносіць плён. Эксцэлленцыя, давайте вернемся на 5 гадоў таму і параўнаем сітуацыю з сённяшнім днём.
сітуацыю адносна духавенства і месцаў малітвы касцёлаў. Колькі сёння працуе беларускіх святароў, а колькі з-за мяжы? Ну, вядома, калі я 5 гадоў таму вярнуўся ў Беларусь, першае, што я спытаўся, колькі ёсць святароў, колькі ёсць кансакраваных асобаў, колькі ёсць касцёлаў і так далей. Ну, сітуацыя была не найлепшая, яна не найлепшая застаецца сёння, але палепшылася за гэты час. 5 гадоў таму ў Мінска-Магілёўскай архідыяцэзе было каля 100 святароў. Сёння іх ёсць 126. Значит, 10 на 25% колькасць святароў узрасла. Таксама за гэты час было збудавана некалькі касцёлаў. Касцёлы былі асвечаныя, кансакраваныя. Але я хацеў бы нешта іншае падкрэсліць. Менавіта тое, што такі горад як Мінск, дзе, мы так лічым, каля 300 000 каталікоў на 2 мільёны жыхароў знаходзіцца. У той час, калі я прыехаў, было 4 касцёлы і 2 капліцы. На сённяшні дзень мы маем тыя самыя 4 касцёлы ў цэнтры горада, але маем ужо 5 капліц. Аднак гэта яшчэ не ўсё. Мы маем, тады былі 2 пляцы падбудову, сёння мы маем 9 пляцаў падбудову. Это толькі ў Мінску? Это толькі ў Мінску. А калі возьмем яшчэ одну парафію, якая зарэгістравана за МКАДом, скажем, за Кольцевой, это амаль што Мінск, скажем, то яшчэ 10-я была бы, І сёння таксама ідзе інтэнсіўная будоўля 4 касцёлаў. Гэта таксама вельмі важна. Хоць сёння будаваць нелёгка, усе мы гэта ведаем. Крызіс, сусветны эканамічны крызіс, ён таксама і датычыць нас усіх, і датычыць касцёла. Аднак гэтая праца ідзе. Таксама вельмі важна, што святары стараюцца ў тых месцах, дзе няма ні капліцы, ні касцёла, стараюцца знайсці месца, дзе можна цэлебраваць святую імшу, іншыя сакраменты. І у многіх месцах гэтыя парафіі сапраўды жывыя. Таксама і ў Мінску. Стараемся таксама будаваць касцёлы, атрымаць пляцы падбудову касцёлаў і ў іншых гарадах. Это не легкая справа, але аднак тут хацеў бы падзякаваць і уладам за адкрытасць у гэтай галіне, бо калі я бываю за мяжой, калі кажу, што я маю 9 пляцоў падбудовы ў Мінску, якія, дарэчы, атрымаў задарма, такое прыемнае здзіўленне ва ўсіх, але гэта таксама робіць добрае ўражанне і адказвае на пытанне, што касцёл мае магчымасць развівацца. Эксцэленцыя, за гэты час адбылося у нас у касцёле ў Беларусі шмат знакавых падзей. На вашу думку, якія з іх, можа, візіт нейкага ватыканскага іерарха ці штосьці іншае, якія з іх былі найбольш вырашальнымі, можа, сталі пераломным момантам у гісторыі нашага касцёла? Я як прыехаў сюды, то адразу сабе такую задачу паставіў, што трэба запрашаць іерарху, біскупаў, кардыналаў, таксама тых, якія стаяць на чале розных ватыканскіх дыкастэрый, папскіх радаў ці кангрэгацый сюды ў Беларусь. Бо гэта і калі такі іерарх прыязджае, это знак пашаны для касцёла ў Беларусі, для нашай краіны, але таксама для нашых вернікаў вельмі важна. І таму в чарзе гэтых многіх візітаў, іх много было, нават мне сёння цяжка было бы ўсіх вылічыць, бо кожны год некалькі кардыналаў прыязджае, некалькі біскупаў, арцыбіскупаў прыязджае, у тым ліку з Ватыкану. Напэўна, на першым месцы трэба адзначыць візіт кардынала Тарчызі Бертона, як дзяржаўнага сакратара яго святасці папы Бенедыкта XVI. Гэта падзея, якая была знакавай для каталіцкага касцёла, таксама для нашай краіны. Сярод іншых падзей, напэўна, гэта звязана таксама з медыямі, гэта телемост паміж Мінскім кафедральным касцёлам і іншымі 14 краінамі, у тым ліку з Ватыканам, і супольная малітва моладзі, малітва ружанца з святым айцом. Я памятаю, колькі тады моладзі было ў катедры, і экраны стаялі ўнізу,
На вулиці колькі людзей было, хоць мокры снег быў, але моладзь была моладзь. Гэта вельмі важная падзея. Напэўна, я бы залічыў да такіх знакавых падзеяў яшчэ і развіццё Буслаўскага фэсту, гэтай пілігрымкі, і асабліва тое, што сёння мы можам сачыць за гэтымі падзеямі з фэстам буслаўскім онлайн, дзякуючы Католік.бай. Гэта вельмі важна. Я спаткаў многа людзей за мяжой, якія глядзяць, якія бачаць, якія таксама з аднаго боку дзівяцца, што нешта такое адбываецца у нас, што такія урачыстасці вялікія, і гэта можна непасрэдна бачыць. Хацеў бы таксама адзначыць і выданне такіх важных дакументаў, кнігу, якімі з'яўляюцца дакументы Другого Ватыканскага собору, кампендіум катэхізіса каталіцкага касцёла і кампендіум сацыяльнага навучання. Таксама падручнікаў для катэхізатараў і для дзяцей. Для ўсіх класаў у нас ужо выдадзены гэтыя падручнікі. Гэта не толькі справа касцёла, гэта не толькі справа распаўсюджвання Евангелія, не толькі справа нясення вучэння касцёла ў сучасны свет, што вельмі важна, але гэта таксама развіццё беларускай культуры. Бо мы ўносім новую тэрміналогію, новыя паняцці ў беларускую культуру. Напэўна, ніхто іншы, ніякое свецкае выданне, я паважаю ўсіх, але оно не будзе так разважаць аб справах рэлігійных, як гэты дакумент. Больш таго, 11 кастрычніка распачынаецца год веры, і, як святы отец Бенедыкт XVI падкрэсліў, святкаванне гэтага году веры павінна базавацца на двух дакументах. Гэта на дакументах Другого Ватыканскага собору і на катэхізісе каталіцкага касцёла. А мы маем гэтыя дакументы на беларускай мове. І таму гэта падзея таксама вельмі важная. Таксама святарскія пасведчанні, больш таксама кансакраваных асобаў ёсць, пілігрымкі, асабліва ў Святую Зямлю з нагоды году святарства і ў мінулым годзе, калі мы усталявалі табліцу «Отче наш». Упершыню на Святой Зямлі з'явілася малітва на беларускай мове. Скажу, можа, яшчэ далей, што я падняў пытанне на канферэнцыі біскупаў аб тым, каб устанавіць у Назарэце таксама і ікону, мазаіку Божай Маці Буслаўскай. Усе падтрымалі гэтую прапанову, трэба працаваць. Сам сабе раблю работу, сам сабе задаю работу. Гэта, можа, такія, сказаў бы, больш знакавыя падзеі, бо падзеяў было сапраўды вельмі многа. Таксама канферэнцыі, якія мы кожны год арганізуем, і асабліва катэхетычныя канферэнцыі, сімпозіум кожны год праходзіць, гэта вельмі важная падзея, бо катэхізацыя заўсёды з'яўлялася, але сёння ў свеце, які секулярызуецца ўсё больш, яна з'яўляецца адным з галоўных заданняў сучаснага касцёла. Скажыце, калі ласка, а ці засталіся пытанні нявырашаныя? Што яшчэ па-ранейшаму застаецца ў парадку дня? Праз гэтыя 5 ведаеце, до конца света не будуць усе пытанні вырашаныя. Мы павінны дасканаліцца самі, і біскуп я, і святары, і вернікі, і так далей. Мы пры гэтым памятаем, што дасканалы толькі Бог. Нам трэба імкнуцца да дасканаласці. Гэта адно. Невырашаныя пытанні – гэта, напэўна, будова новых месцаў культу. Сёння вельмі цяжка будаваць, я ўжо узгадваў гэта. І тут хацелася бы, каб трохі нашыя вернікі былі больш актыўнымі, асабліва, можа, бізнесоўцы, асабліва людзі, якія маюць сродкі. Што тут казаць, калі мы паедзем вакол Мінска, вакол Гродна, вакол Віцебска, мы бачым, якія дамы будуюцца. Напэўна, не ўсе там католікі, але сярод іх таксама католікі будуць. Трэба памятаць, што касцёлы, якія мы радуюць сёння наша вока, катедры, ці чырвоны касцёл, ці Золотая горка, а нават і на Кальварі, гэта людзі будавалі. Не прышельцы з космосу, але людзі будавалі.
І сёння нам таксама трэба будаваць гэтыя касцёлы, бо застануцца іх дзецям, застануцца іх унукам. Хацелася бы тут, каб нашы вернікі трохі прымалі больш актыўны удзел у гэтым. Таксама адказнасць свецкіх за касцёл. Вельмі часта яшчэ такая інертнасць існуе ў нашых вернікаў. А вось святар, які ўсё зробіць. Добра, дзякуй Богу, робіць, але на першым заданнем святара з'яўляецца не шукаць цэглаў, не шукаць архітэктара і так далей, хоць он гэтым вельмі часта займаецца. Яго першым заданнем з'яўляецца навучаць людзей, асвячаць іх, кіраваць імі. Таму таксама такая большая адказнасць за касцёл, і дапамога ў пастырскай дзейнасці дапамога. Таму гэта яшчэ фармацыя свецкіх много зроблена. Я бачу, што свецкія сёння больш актыўныя. Не трэба далёка хадзіць. 2 разы ў тыдню адбываецца сустрэча моладзі ў Мінскай катэдры. Усё моладзь сама прыгатовіць. Ці гэтыя чуванні моладзі, ці дні моладзі, усё прыгатовяць. І вельмі прыгожа гэта зробіць. Вось госці, якія бываюць, гэта на такім узроўні ўсё зроблена. Вельмі важна. Але яшчэ аднак трэба у гэтым сэнсе працаваць далей. Напэўна, таксама яшчэ і выданне літаратуры на беларускай мове, уже фундаментальныя кнігі выдадзеныя, літургічныя кнігі ўсе выдадзеныя, гэта вельмі важна. Аднак рэлігійнай літаратуры ёсць многа, і трэба яшчэ больш клопаціцца, каб гэтай літаратуры было больш, бо сучасны чалавек патрабуе адказу на пытанні, якія ставіць жыццё, а дзе ён знойдзе гэтыя пытанні. Ён знойдзе іх у касцёле, у рэлігійнай літаратуры, таму яна яшчэ патрэбная. Напэўна, фармацыя будучых святароў, гэта значыцца семінарія. Мы цешымся, што прыходзяць новыя святары. За гэтыя гады, калі добра памятаю, 11-12 святароў новых было высвечана, і калі 5 гадоў таму у нас было 13 семінарыстаў, сёння ёсць 25, гэта ў 2 разы, амаль што іх колькасць павялічылася. Аднак мы бачым, што сёння касцёл патрабуе больш фундаментальнага прыгатавання будучых святароў, і таксама фармацыі святароў. Развіццё дабрачыннасці, яно мае свой дынамізм. Дабрачыннасць развіваецца, аднак яшчэ, напэўна, многа можна ўчыніць у гэтай галіне, і асабліва тут трэба памятаць, што мы дапамагаем усім людзям, не дзелім іх там на правых ці на левых, ці аднаго погляду ці іншага погляду, адной рэлігіі ці іншай рэлігіі, веруючы ці не веруючы, гэта чалавек, якому трэба дапамагаць, бо праз гэта мы таксама несём евангелізацыю, і гэта адзін з спосабаў новай евангелізацыі. Можа, гэта так, коротка кажучы, тыя пункты, якія яшчэ трэба больш працаваць у нашым жыцці. Дарэчы, на Магілёўшчыне каталіцкая супольнасць дастаткова невялікая. Як там выглядае сітуацыя? Можа, варта было б зрабіць Магілёўшчыну месцам якога-небудзь штогадовага каталіцкага форуму? Хочацца адчуваць адзінства з гэтай супольнасцю. Мне таксама гэтая справа вельмі баліць. Перад рэвалюцыяй 1917 года гэта быў рэгіён, дзе было шмат каталікоў. Больш таго, Магілёўская метраполія, гэта была самая вялікая метраполія ў свеце, і катедра Магілёўская вельмі прыгожая, адноўленая. Сёння сапраўды іншая сітуацыя, бо мы ведаем, колькі часу была атэізацыя, скажам, у Гроценскай вобласці, колькі часу была на ўсходзе, і гэта розны час, які розніцца вельмі моцна, і ад гэтага рэзультаты такія. Там найменшая колькасць святароў, калі возьмем усю Мінска-Магілёўскую архідыяцэзію, найменшая колькасць таксама і касцёлаў. І бяда яшчэ такая, што вернікі раскіданыя вельмі далёка. І таксама пры малой колькасці святароў вельмі цяжка іх абслугоўваць.
Што да таго, каб арганізоўваць нейкія форумы, ну, гэтых форумаў было і немала. Кожны год там нешта мы арганізуем, нейкую канферэнцыю. Аднак, напэўна, дзякую за такую прапанову і за ўвагу. Можа, трэба рабіць гэта на нейкай такой рэгулярнай аснове, каб больш людзей аб гэтым бачыла. Бо там таксама ёсць добрая інтэлігенцыя і моладзь ёсць, якая зацікаўлена. Праблема ў месцах і праблема ў тым, каб як мага больш святароў туды прыехала. Можа, гэты год веры, які распачынаецца, штосьці нам новага прынясе, спадзяюся, на той галіне таксама. У цэнтры ўвагі душпастараў заўсёды была моладзь, як будучыня касцёла і, адпаведна, грамадства. У 2008 годзе у Івянцы пачалі праходзіць малітоўныя сустрэчы моладзі па вашай ініцыятыве, і мы ведаем, які гэта быў всплеск, як гэта падабалася моладзі, але з цягам моладзь стала менш цікавіцца, і ці гэта моладзь такая пераборлівая стала, ці, можа, нейкія новыя тэндэнцыі варта было б увесці ў падрыхтоўку такіх? Ну так, сапраўды, я адразу падняў гэтае пытанне перад канферэнцыяй біскупаў, што добра было арганізаваць дзень моладзі. І так здарылася, што 2008 год это акурат быў год, калі праводзіўся сусветны дзень моладзі в Аўстраліі. І таму гэта першае малітоўнае спатканне, малітоўная сустрэча моладзі была усебеларускай, агульнабеларускай. Гэта моладзь была з усіх дыяцэзій. Потым вырашылі, што гэта будзе толькі дыяцэзіяльны, адкрыты для іншых таксама. Першая справа. Другая справа, я заўважыў, што, ну, напэўна, гэта адменнасць сучаснай моладзі. Ну, днём было немало, а вечером вельмі много. Был добрый концерт. И просто ехали, бачно, что приезжали машинами из Минска, из іншых городов. И больше было. Наступная справа, мне здаецца, что тут вина самого костёла, а перадусім наших пастыраў, наших святароў. Бо калі пагляджу, хто прыязджае, то з тых самых парафій. І на жаль, з мінскіх вялікіх парафій не вельмі прыязджаюць. Але калі пробашч ці адказны за моладзь святар гэта не зарганізуе, можа, нават аб'яваў няма. Ну, моладзь сёння інтэрнэтам карыстаецца, напэўна, ўсе прачытаюць, але можа, хтосьці не прачытаў, хтосьці камусьці там не прыпомніў. І тут новае заданне, якое стаіць перад намі таксама. Таксама новыя спосабы. Мы гэта ўжо заўважылі. І таму сёння, калі апошнія 2 гады, калі ёсць прыгатаванне гэтага малітоўнага спаткання моладзі, не я вызначаю праграму. І не я разам з святарамі ці з кансакраванымі асобамі. Мы запрашаем моладзь, мы запрашаем светскіх людзей. Ну і ініцыятыва павінна быць таксама ў іх руках. На жаль, гэтай ініцыятывы замала. Ну, напрыклад, праз Католік Бай было абвешчана, што дасылаеце пытанні да біскупаў. Колькі пытанняў было ў гэтым годзе? Некалькі. Ну, калі я заінтарэсаваны, калі мне гэта цікавіць, то задай пытанне, нават ананімова тут, ніхто ніколі. Ужо калісьці хтосьці там, штосьці не можа спытацца, яксьці баіцца. Ну, чого там баяцца, няма чого баяцца, я там з усімі размаўляю і так далей. Але гэтага не было. Гэта мне насцярожвае трохі аб такой пасіўнасці моладзі. Далей, мне здаецца таксама, што гэтыя тэндэнцыі секулярызму, лібералізму, нейкі адыход ад веры таксама праяўляецца і тут. Ну, што мне там цікава. Калі тэрмін выбраць, таксама мы не навязваем гэты тэрмін «калі». Моладзь сама прапануе «калі». Ну, лета потым, летом было, не добра. То калі цяпер рабіць? Гэта я, дзякую тое, што можам сёння размаўляць, я звяртаюся таксама да вас, моладзь, вы мне скажыце, вы мне падкажыце, што вас цікавіць, якія? Ну, казалі, што трэба зрабіць круглыя сталы там і
в окультизме, różnych інших формах сёння і набажэнства, і мы на дарогі, адразу адказваем на гэтыя пытанні. Ёсць спецыялісты сёння, ёсць ужо прыгатаваныя святары, ну можа нешта яшчэ іншае такое, бо толькі сам канцэрт гэта вельмі добра, але толькі на сам канцэрт прыехаць, гэта замала. І яшчэ адна справа. Разам з Днём моладзі праводзіцца таксама і музычная майстэрня, якая папярэджвае Дзень моладзі. Ну, я езжу по парафіях. В іншій парафії вельмі пригожа співають, добре співають. В іншій парафії, ну, слабо. Яшчэ ў іншай добра спяваюць, але, скажам, гэтыя песні, яны не адпавядаюць літургічнаму моманту. Гэта азначае тое, што проста чалавек, які вядзе хор, ну, не вельмі добра арыентуецца ў літургіі самой. Але сёння ў кожнай парафіі, напэўна, ёсць і хлопцы, і дзяўчаты, моладзь, якія музыкальныя, якія ходзяць у музыкальныя школы, якія могуць спяваць, якія могуць іграць на інструментах і так далей. Іх трэба трохі павучыць гэтай літургіі, трохі паказаць гэту сакрум літургіі, і сакрум літургікі, і сакрум музыкі. І менавіта гэтым займаемся. І тут таксама моя вялікая прэтэнзія да святароў. Чаму з адной парафіі заўсёды ёсць, а з іншай парафіі няма ніколі? Гэта толькі адказнасць проста самого святара. Ну і францішканцы займаюцца арганізацыяй непасрэднай. І ў гэтым годзе я пачуў такія словы. Можа, найменш было, але з найбольшай якасцю прайшло. Гэта, ну, ведаем, што гэты прынцып яшчэ, які не так даўно ужываўся за часоў атэізму, ваюючы атэізму, ну, і развітога сацыялізму, як тады казалі, вось, што колькасць пераходзіць у якасць, не заўсёды гэта так. Таму тыя пытанні, якія задавалі мне падчас спаткання ў Івенцы, яны былі вельмі моцнымі. Часамі это былі проста фундаментальныя пытанні. І было так многа, што часу адведзенага не хапіла, каб адказаць на гэтыя пытанні. Хоць той сам час праз інтэрнэт гэтых пытанняў было толькі некалькі. Спадзяюся, што гэта справа пойдзе наперад, бо я сапраўды вельмі клапачуся пра моладзь, і мне баліць сэрца, калі тыя магчымасці, якія мы маем, або мы не можам данесці да моладзі, або моладзь нейкім чынам не можа выкарыстаць іх. Ваша эксцэленцыя, касцёл актыўна працуе з моладзю веруючай. Можна сказаць, гэтай моладзі пашанцавала, што яна верыць. А тая моладзь, якая не ведае Бога, як да яе можа выйсці касцёл, як можна сказаць, аздаравіць грамадства ў маральным сэнсе? Ну, у праграме Году веры ёсць добрая ініцыятыва Папскай рады да спраў культуры. Так званая падворка паганаў. Размаўляць з усімі. І зусім нядаўна старшыня Папскай рады да спраў культуры, кардынал Равазі, быў у Швецыі, вельмі секулярызаваная краіна, дзе, ну, можа, не з'яўляецца нават добрым тонам размаўляць аб рэлігіі. Аднак, калі ён прыехаў туды, калі ён склікаў, хто можа прыйсці на спатканне, і мас-медый многа было, і людзей многа было, і аб гэтым публічна гаварылі. Нам трэба больш уваходзіць таксама і з медыямі нашымі. І таксама, калі нас запрашаюць на розныя спатканні в універсітэтах, можа, у школах калісьці, нейкіх іншых сустрэчах. Но не баяцца сказаць, што я з'яўляюся святар, што я з'яўляюся законнік ці законніца. І не баяцца прадставіць дактрыну касцёла. Можа, камусьці гэта балюча. Можа, хтосьці гэтага не прымае. Аднак я павінен гэта ўчыніць. Я памятаю пачатак 90-х гадоў, калі ўжо змяніліся часы, калі паявіліся святары ў сутанах, законніцы ў габітах. Ну, это была найлепшая арганізацыя. Як людзі хацелі паразмаўляць з гэтымі святарамі, з гэтымі законнікамі, законніцамі. Ну, можа, нічого не ведаў, нічога ніколі не чуў. Тут трэба быць больш актыўнымі і
Może nie rozpoczynać tak od razu moralizatorstwem niejakim, ale no, что собой представляешь життя без Бога? Яку ти перспективу маєш? А яким воно буде, як ти будеш вірити? Навіть для уладкування нашого громадського життя кожного іншого чоловіка. Бо коли ми бачимо, що сьогодні так много людей завершає своє життя самогубством, czemu? No, postracić nadzieję, dać niektóre nadzieję temu człowieku. Na pewno to wielkie wielkie zadanie, które stoi przed nami. Сегодня te pagania to nie tylko ci, які ніколи не чули про Бога, ніколи не відали Євангелія, але так само є і неопогані, які дійшли від Бога. І сьогодні приходить час, коли недостатково вже може тільки хрестити тих, які навернулися, але навертати тих, які похрещені, але які дійшли від Бога. Ваша Эксцелленция, вы являетесь отказанным за СМИ при епископате. Что я могу сделать? Призначили. А мне подобается. А мы бачим, что вам подобается. И есть такое питание. Планувалось организовать Радио Мария у нас у Беларуси. Это будет интернет-радио? Ці все ж таки на хвалях? No, w perspektywie to powinno być na chwalach. No, na dzisiejszy dzień prosto nie ma takiej możliwości, fizycznie nie ma takiej możliwości, nie ma swobodnych chwal. Kiedy już tam tak кажуть, kiedy już operują na digital, usie na liczbowe, tylko korzystać z liczbowej informacji, wtedy można, możliwość, że będzie chwali. Сегодня есть możliwość web radio, przez internet i my nad tym pracujemy. Już akurat doslany projekt pogrzebnienia pomiędzy Miejską Mogilowską archidiecezją i Radio Maria, które znajduje się w Italii. To projekt był doslany совсем недавно, czekają jakimś odkaz. My pracujemy nad tym. Ja bardzo хотел бы, żeby to Radio Maria było, bo ja mam swój doświadczenie z Rosji, w Petersburgu to Radio Maria było i bardzo dobra, 24 godziny pracuję, bardzo mnogo modlitwy, tak samo i Święta Msza w niedzielę, rozważanie, ale tak samo to radio było odkrytym, ja tak samo jego planuję, żeby ono było odkrytym dla innych wierowyznaniów. Nawet taki przypadek był ze mną, kiedy ja pracował w Rosji, ja zawsze, kiedy przyjeżdżał z Moskwy w Sankt Petersburg, okazało się, że ja всю godzinę od takiej-to zajmuję na Radio Maria. Mnie dawali niejaką temę, ja pół godziny mówiłem na tę temę, potem byli telefony. Ja odkazywał na te pytanie, jednocześnie mnie telefonuje митрополит Владимир православный. Мы с ним так поговорили. Завтра я целебрую Святую Мшу, Святой Катерины в храме. И люди подумали, мы чули, это добре, что митрополитом поговорили по радио, это добре, ночные редактори. Это так само виховування чоловіка, формація його. Я сподіваюся, що це радіо буде, маю таку надію, і що воно відіграє велику роль у християнській формації нашого громадства. Вы неаднойчы казалі пра неабходнасць супрацоўніцтва са свецкімі СМІ. І ёсць, напэўна, шмат журналістаў свецкіх, якія жадаюць працаваць у хрысціянскай тэматыцы. Як касцёл можа дапамагчы ім увайсці ў гэтую тэму? No, многие працуюць і асвячаюць хрысціянскую тэматыку, і мы бачым гэта на тэлебачанні, на дзяржаўным тэлебачанні, таксама в іншых мас-медыях. Я ўдзячны для іх усіх. І калі я арганізую прэс-канферэнцыі, зазвычай 2 разы ў год, гэта перад Божым нараджэннем і перад Пасхай, я запрашаю ўсіх. І прыходзяць таксама, прыходзяць свецкія журналісты. Напэўна, такое спатканне, таксама, як і першы кангрэс каталіцкіх медый, які адбыўся зусім нядаўна ў Гродні, на якім таксама, у якім
прымалі ўдзел таксама свецкія журналісты, быў такой школай таксама для іх усіх. Гэта яны вучацца. Я адкрыты на тое, калі нехта са свецкіх журналістаў хацеў бы паглыбіць свае веды, хацеў бы трохі пазнаць каталіцкую журналістыку, скажам так, дапамагчы гэтым людзям дзесьці паехаць за мяжу. Паехаць. Напрыклад, кожны год арганізуецца ў Варшаве, пад Варшавай у Фаляніцы езуіты арганізуюць таксама такі семінар. Там многія ездзяць. І калі хтосьці хацеў бы са свецкіх журналістаў, я буду дапамагаць, каб яны маглі паехаць. Можа, нехта хоча вучыцца, я не ведаю, у універсітэце якімсьці каталіцкую журналістыку вывучаць. Я буду спрыяць таму, каб гэты чалавек мог там вучыцца, бо важна, як ён будзе пісаць. Важна, як ён прадставіць каталіцкую тэматыку. Нават тэрміналогія важна. Каб гэта ўсё ўспрымалася, не нешта такое, што ніхто не ведае, аб чым там казалі, але каб ўспрымалася згодна з традыцыяй касцёла і з навучаннем касцёла. Ваша эксцэлленцыя, як вы адносіцеся да прысутнасці святароў у сацыяльных сетках? Сёння ўжо не толькі святары, але біскупы і кардыналы нават ведаю, сядзяць у сацыяльных сетках. Гэтым самым хочуць данесці пазіцыю касцёла, свае меркаванні, а таксама можа і нейкі такі дыспут весці, нейкую размову весці з людзьмі, якія хочуць з імі спатыкацца, не маюць магчымасці прыйсці спаткацца, можа гэта і таксама цяжка, і гэтак далей, святары, больш біскупы занятыя, але сядзіш у аэропорту, можна таксама штосьці напісаць сёння ўжо, адказаць аднаму ці іншаму чалавеку. Я гляджу на гэта добра, гэта ўспрымаю вельмі добра і мяркую, што гэта таксама яшчэ адзін з каналаў новай евангелізацыі. Можа, вы таксама збіраецеся завесці сваю старонку на Фейсбуку ці іншай сеці? Я бы хацеў, але часу не маю. Не ведаю, пакуль што цяпер гэта было бы цяжка. Можа, мы упусцілі што-небудзь і не ведаем пра нейкія планы на будучыню, то раскажыце нам. Напэўна, цяпер распачынаецца год веры, які распачнецца сінодам біскупаў падчас сіноду, які прысвечаны новай евангелізацыі для пераказу веры. Мы часто паўтараем слова новай евангелізацыі, карыстаючыся з гэтай нагоды, хочу сказаць, што гэта не новая евангелія. Тут касцёл у 21 стагоддзі не прыдумаў ніякага новага евангелія, тое ж самае евангелія, але проста пераказ яго новымі спосабамі, новымі метадамі. Адзін з іх гэта таксама мас-медыя, дзякуючы якім мы можам данесці добрую навіну да большай колькасці людзей. Гэта сучасныя амбоны. Самая вялікая амбона. Нема такой амбоны, якой з'яўляюцца мас-медыя, новая сфера дзейнасці касцёла. Таксама гэтае святкаванне юбілею, гэтае святкаванне году веры ўключаецца в нашай краіне юбілей 400-годдзя прыбыцця абразу Божай Маці у Буцлаў. І гэты год будзе святкавацца, год веры святкавацца разам з святкаваннем гэтага юбілею, таму галоўная тэма гэтага году ў нас гэта Марія, Маці нашай веры. Таксама пераглядацыя абраза Божай Маці Буцлаўскай па парафіях Мінска-Магілёўскай архідыяцэзіі, таксама іншых дыяцэзій. У гэты год веры будзе ўключана таксама і пераглядацыя реліквій святой Тэрэзі ад немаўлятка Езуса. Гэта пераглядацыя адбудзецца у чэрвені, ліпені і жніўні па ўсіх дыяцэзіях. Гэта таксама вельмі важна, нават з нагоды году веры, з нагоды праграмы новай евангелізацыі, бо гэта святая, якая ніколі не была на місіях, з'яўляецца патронкай місій, бо малілася аб місіях. У гэтай праграме святкавання году веры ёсць многа такіх прыгожых ініцыятыў. Адна з іх гэта аднаўленне крыжоў. Крыж — знак нашай веры.
так само вивчення документів Другого Ватиканського собору, вивчення катехізису. Уже нагадывали об том, что менавіта папа каже, что это и катехизис, и документы Другого Ватиканского собору, это те два стовпи, на яких буде опиратися год віри. Но мені хотілося б ще, може, відказуючи на ваше питання, яке було перед гэтым, что не удалося еще учинить за гэтые годы, хотелось бы иметь некую добрую теологичную школу у Минску. Факультет, некий теологичный институт, может. Я в Москве открыл, спочатку это был колледж католической теологии, философии и истории. Сегодня он уже полноправный институт, зарегистрованный, який має державну реєстрацію. І це школа справді вельми важна, не тільки для католиків, але для інших так само. Хто хоче познати католицьке учення, міркує, що Білорусь повинна мати таку інституцію. Це моя мара. Об этом молюсь і прошу інших молитися, щоб вона реалізувалася. Дякуємо вам за розмову. Нехай усе вдається, нехай Бог благословляє на дальнейший ваш святарський шлях. Будьте здорові. Дякую так само для вас за ту велику допомогу, яку католик має і католицькі медіа у Білорусі чинять для Костюла в наш час. Так само дякую всім вірникам, святарам, біскупам, з якими разом працюю, всьому народу Божому.